Якая праблема цяпер хвалюе Лукашэнку, чаму сілавікі прыйшлі на факультэт, дзе вучыцца яго малодшы сын Коля, і што за страляніна адбылася ў Гродні? Вітаем, сябры, гэта наша Ніла, і зараз мы ўсё вам раскажам. Больш ніякага фармалізму і разгільдзяйства, альбо яго барацьба. Александр Лукашенко сёння правёў нараду, прысвечаную абвяшчэнню Беларусі года якасці. Досвед мінулага паказаў, што той, гонар чаго называецца ў краіне год, не выконваецца. Няма ні народнага адзінства, ні гістарычнай памяці, ні міру з дабрабытам. Цяпер жа ўся ўвага на якасць. Яе Лукашенко хоча дабіцца, забараніўшы чыноўнікам фармалізм і разгільдзяйства. Адметна, што пра гэта ён заявіў, чытаючы з паперкі, а лукашэнкаўцы пры гэтым спраўна за ім запісвалі. Іншыя парады былі ў духу тых, якія бацькі звычайна даюць маленькім дзецям. Цытата: «Пачынайце з сябе, своечасова прыходзьце на працу і працуйце якасна». Канец цытаты. Другое пытанне нарады – зацвярджэнне ў Беларусі знака якасці. Па прыкладзе таго, які існаваў у часы Савецкага Саюза. Такую адзнаку хочуць увесці для унікальных тавараў дзяржаўных прадпрыемстваў. Як яна будзе выглядаць, пакуль невядома. Але лукашэнкаўцы хочуць пакінуць савецкі пяцікутнік і перакуленую літару «К». Прычым Лукашенко патрабуе, каб за гэты значок сярод прадпрыемстваў ішла сапраўдная барацьба. Вось толькі міф пра выключную якасць савецкай прадукцыі нарадзіўся праз адсутнасць канкурэнцыі з боку імпартных тавараў і вялікага дэфіцыту. Планавая эканоміка не прадугледжвала змагання за якасць, а працэнт браку быў высокім. Ды і любы чалавек старэйшага ўзросту добра памятае, што ў Савецкім Саюзе найбольш цаніліся акурат замежныя тавары. Калі не заходнія, то хаця б з іншых краін сацлагера, але толькі не з СССР. Дарэчы, на той жа нарадзе Лукашенко трохі паапраўдваўся за сваю любоў да савецкага мінулага, якая апошнім часам толькі ўзмацняецца. Ну, теперь вы понимаете, почему, как меня критиковали, я цепляюсь за то советское время. Если бы не было того советского времени, не было бы самых современных и новых образцов. Загубить все проще. Но на базе чего мы бы создавали новые прогрессивные образцы? Этой базы бы не было. Умные люди сохраняют все то, что накоплено прежними поколениями, и развивают то, что накоплено прежними поколениями. Мы это сделали. Карацей, сам сябе не пахваліш, ніхто не пахваліць. Пакуль Лукашенко хвалюецца пра якасць, ад яго працягваюць бегчы людзі. Гаворка пра вялікую праблему апошніх гадоў – адток кадраў з Беларусі. Праўда, у гэтым ужо знайшлі вінаватых. Здагадайцеся, каго? Першы ўказ, які Лукашенко падпісаў сёлета, гэта абнаўленне канцэпцыі дзяржаўнай кадравай палітыкі. Там прызнаецца дэфіцыт кадраў і прапануецца некалькі варыянтаў вырашэння праблемы. Яны, праўда, максімальна банальныя. Напрыклад, падцягнуць зарплаты бюджэтнікаў, надаваць больш увагі ідэалагічнаму выхаванню моладзі і павышаць прэстыж прафесій праз прапаганду. Калі перавесці на чалавечую мову, гэта значыць яшчэ больш безгустоўных рэпартажаў пра хлебаробаў у дзяржаўных медыях і яшчэ больш прапагандысцкіх лекцый для студэнтаў і школьнікаў. Таксама Лукашенко прызначыў вінаватых у беларускай кадравай праблеме. Проста ў тэксце дакумента напісана, што за беларускіх работнікаў вядуць агрэсіўную барацьбу замежныя кампаніі. Пра рэпрэсіі ці вайну, само сабой, у дакуменце ні слова няма. Прычым праблема кадраў настолькі сур'ёзная, што іх не хапае нават ва ўпраўленні справамі самога Лукашэнкі. Там адкрыта аж 191 вакансія. У Гродні па дварах хадзіў мужчына з ножом. Каб яго затрымаць, сілавікам давялося страляць. Сёння з'явілася відэа з гродзенскага раёна Альшанка. На ім два міліцыянеры ў бронекамізэльках з пісталетамі ў руках і чалавек з ножом. Мужчыну просяць кінуць нож, але ён адказвае, што не можа, і просяць яго застрэліць. Відэа сканчваецца стрэламі, праўда, не ў мужчыну, а ў паветра. Як сцвярджаюць сілавікі, гарадзенца затрымалі. Калі яго дзеянні прызнаюць пагрозай гвалту ў дачыненні да міліцыі, то мужчыну свеціць да 7 гадоў калоніі. Рэпрэсіі на факультэце, дзе вучыцца Коля Лукашенко. Некалькі тыдняў таму на біялагічным факультэце БДУ адбыліся затрыманні. Пацярпелі дзве лабаранткі, якіх забралі проста падчас працоўнага дня. У адной пабачылі бел-чырвона-белы манікюр, у другой на працоўным стале былі цацка з БЧБ крыламі і украінскі сцяг. Выглядае, што на жанчын проста нехта данёс. Вядома, што адна з затрыманых выйшла на волю пасля 15 сутак арышту, што з другой жанчынай пакуль невядома.
Беларусь уляпалася ў чарговы дыпламатычны скандал. На гэты раз не з краінай-суседкай, а са Швецыяй. Усё здарылася з-за прызначэння прадстаўніцы гэтай краіны пры беларускай дэмакратычнай супольнасці і прызнання Святланы Ціхановскай пераможцай прэзідэнцкіх выбараў. Беларускія ўлады на такое пакрыўдзіліся і адклікалі свайго пасла Мірончыка на радзіму ў Мінск. Для кансультацыі ў Стокгольм таксама адклікалі шведскага дыпламата ў Беларусі. На працу пасольства скандынаўскай краіны ў Беларусі сітуацыя пакуль не паўплывала. У глыбінцы прадаюць незвычайную нерухомасць. За 1600 рублёў можна стаць уладальнікам фонтана ў гарадскім пасёлку Круглае на Магілёўшчыне. Праўда, што рабіць з гэтай пашарпанай маёмасцю, не вельмі зразумела. Да ўсяго іншага, яго немагчыма кудысьці перанесці, напрыклад, на свой дачны ўчастак. Фонтан прадаюць за даўгі мясцовага будаўнічага прадпрыемства. Некалі яно забяспечвала працай увесь раён і было вельмі паспяховым. Але ўсё скончылася сумна і даволі традыцыйна для Беларусі. Затрыманнем кіраўніка Мікалая Патрончыка ў снежні 2017 года. Праз некалькі месяцаў ён памёр у зняволенні. Фура стаіць, а чалавека няма. У Расіі знік 25-гадовы дальнабойшчык з Магілёва. У ноч на 3 студзеня ў Іркутскай вобласці на трасе Сібір паліцэйскія заўважылі цягач «Мерседес». Кабіна была адчыненая, а кіроўцы ў ёй не было. Бясследна знік магілёвец Дмітрый Баханкоў. Ягоныя калегі сцвярджаюць, што фура не была ўзламаная, а ўсе дакументы на груз засталіся на месцы. 4 студзеня Баханкоў павінен быў разгружацца ў Манголіі. Апошні раз хлопец выходзіў на сувязь перад Новым годам. Цяпер яго шукаюць паліцыя і валанцёры. А Наталю Качанову паслалі на хакей. Чыноўніцы лукашэнкаўскі фаварыт баскаў выйдуць на лёд разам з хакеістамі. Качанова і баскаў правядуць сімвалічнае стартавае ўкідванне шайбы на матчы мінскага «Дынама» і хабараўскага «Амура». Так арганізатары матча вырашылі выказаць павагу парламентарыям, якія занятыя законатворчасцю. І Качанова і баскаў якраз парламентарыі. Качанова ўзначальвае Савет Рэспублікі, а баскава туды прызначыў асабіста Лукашенка. З Камянецкай вежы прыбралі пагоню. Сцяг вялікага княства літоўскага са старажытным гербам быў у экспазіцыі музея, які размяшчаецца ў вежы 13 стагоддзя. Можна меркаваць, што змены ў музеі былі звязаныя з візітам у Каменец міністра культуры Анатоля Маркевіча ў сакавіку мінулага года. Герб пагоня ўнесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Але на практыцы лукашэнкаўцы ўсяляк змагаюцца з гістарычнай сімволікай, якую лічаць апазіцыйнай. Трагедыя ў Горках. Там загінулі 2 маладых студэнтаў. Напярэдадні трагедыі хлопцы адзначалі паспяховую здачу экзамену, а пасля вырашылі пайсці ў гараж, які яны арандавалі для фарбавання аўтамабіля. Днём 4 студзеня іх целы без прыкмет жыцця знайшлі ўнутры машыны. Хутчэй за ўсё яны задыхнуліся выхлапнымі газамі. Колькі членаў у праўладнай партыі «Белая Русь»? Больш, чым у большасці беларускіх гарадоў. Партыю ўлады на базе грамадскага аб'яднання стварылі ў сакавіку мінулага года. Прасцей кажучы, гэта такі беларускі аналаг адзінай Расіі. Членства ў ёй неабходнае чыноўнікам для развіцця кар'еры. А мяркуючы па спісах кандыдатаў, у Белай Русі будзе большасць у парламенце пасля выбараў. Намеснік старшыні партыі Андрэй Басак пахваліўся, што ў яе шэрагах ужо 40 850 чалавек. Вядома, што многіх з іх запісалі не па сваёй волі. Для параўнання толькі 25 беларускіх гарадоў са 115 маюць большае насельніцтва, чым колькасць членаў Белай Русі. Міністэрства культуры ладзіць конкурс. Шукаюць сцэнары для кіно ці серыялаў пра дзеянні сілавікоў у жніўні 2020 года. А таксама пра іншыя патрыятычныя тэмы кшталту беларускіх лётчыкаў, міліцыянераў ці шматдзетных сем'яў. Мінкульт збіраецца вылучыць ажно 10 сцэнароў, на якія Беларусьфільм нешта здыме ў 2025 годзе і аўтары якіх атрымаюць па 2000 рублёў. У ведамстве заяўляюць, што досвед і адукацыя не абавязковыя, галоўнае – жаданне і талент. Нагадаем, што цяпер за кінематограф у Мінкульце адказвае адыёзная Ірына Дрыга. Яна асабіста складала чорныя спісы выканаўцаў і звальняла нелаяльных артыстаў. Цяпер яна абяцае сцэнарыстам чырвоныя дарожкі і мільярдныя зборы ў пракаце. З Беларусі не далі вывезці рарытэтны аўтамабіль. Расіянін ехаў праз Беларусь і Літву на ЗІСе 1947 года выпуску.
У пункце пропуску Каменны Лог кіроўца выбраў зялёны калідор, але мытнікі звярнулі ўвагу на ягонае аўто. По законе транспортные сродки, вырабленные до 1951 года, з'яўляюцца культурнай каштоўнасцю, таму іх трэба дэклараваць. Каб ацаніць кошт машыны, давялося звяртацца ў Міністэрства культуры. Там вырашылі, што зіск каштуе каля 610 тысяч рублёў. Цяпер уладальніка могуць аштрафаваць на траціну ад кошту незадэклараванага тавару. Гумарыст Яўген Крыжановскі расказаў сумную гісторыю, якая здарылася з ім пад Новы год. 31 снежня ў яго ўцякла кошка Буся, зорка ягоных ролікаў у тык-току. Жывёла неяк выбегла з кватэры на 8-м паверсе і апынулася на першым, адкуль яе нехта выкінуў на вуліцу. Навагоднюю ноч гумарыст са сваякамі правёў у пошуках, якія не далі плёну. У выніку з дапамогай садсетак, аб'яў і добрых людзей Буся вярнулася да хаты. Котка была перапужаная і брудная, але цэлая. Цяпер яна амаль увесь час спіць, нічога не есць і баіцца падыходзіць да дзвярэй. Вось такія навіны. Подписывайтеся, ставьте свои лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. Добрых выходных и счастливых калядаў!